Я неодноразова казаў, што плошча гэта мірная акцыя грамадскай супольнасці, скіраваная на супрацьдзеянне фальсіфікацыям на выбарах. Больш нічога. Учора прэзідэнт кажа, будзем дзейнічаць жорстка адэкватна. Што значыць дзейнічаць жорстка адэкватна? Ці пушчаць на плошчаць і там жорстка аберагаць людзей, каб не было ніякіх правакацый, ці іх не пускаць і жорстка адэкватна біць. Так і не зразумела. Улада там завяла каток. Ведаючы, што людзі прыйдуць на плошчу, як можна, пад ногі ім сцяліць лёд, каб што яны падалі галовы білі. І гэта будзе называцца бяспекай. Я звертаўся да Міністэрства ўнутраных справ, да міністра, давайце мы разам арганізуем бяспеку людзей на плошчы. Гэта ў нашых агульных інтарэсаў, а ніякага адказу. Будзем дзейнічаць жорстка, будзем дзейнічаць адэкватна. Значыць, яны хочуць наш супраціў, народную волю падавіць. Мы гэта дапусціць не можам. Мы мірна будзем адстойваць свае правы. Мы мірна будзем адстойваць вашы галасы, якія вы прыйшлі на гэтыя выбары і аддалі за перамены, за дэмакратычную новую Беларусь.